Здаровы лад жыцця, моцны дух, фізічная загартоўка арганізма, ну і цяга да прыгод. Кожны аўторак і чацвер о 19 гадзіне удзельнікі турысцкага клуба «Бярэсце» збіраюцца ў інтэрнаце нумар 1 універсітэта імя Пушкіна. Адзін з выкладчыкаў клуба Яўген Вярыніч. 15 гадоў таму ён упершыню пераступіў парог гэтага клуба. Туризм привлекает прежде всего людьми, которые им занимаются, и уже во вторую очередь теми местами, куда ты можешь съездить, что-то открыть для себя новое. Кожная сустрэча юнакоў і іх педагогаў цікавая і насычаная. Чаще всего они посвящены, естественно, туризму, различным техникам. Это бывает около туристические виды спорта, лекция о спортивном ориентировании, спортивном скалолазании, туристическо-прикладном недоборе. Также у нас есть ряд лекций, который посвящен подготовке к зимним походам. Арганізацыя бівака, тэхніка язды на лыжах з цяжкім рюкзаком, меню. З усім гэтым удзельнікі турклуба «Бярэсце» спраўляюцца на выдатна. І плюс поспехі ў паходах і ў турыстычных спаборніцтвах. За 36 гадоў існавання турклуба скарбонка ўзнагарод вялікая. Самые важные награды – это награды за призовые места в соревнованиях по спортивным туристским походам, которые у нас есть, и соревнования за первые места в конкурсе, который проходит каждый год под эгидой Министерства образования «Познай Родину, воспитай себя». Мы на протяжении последних 5 лет являемся победителями, призерами этого престижного конкурса. Зараз у турклубе 20 заўсёды актыўных і заўзятых аматараў турызму. Тут очень дружелюбные все, поют, и в Карпаты ходили мы тоже, первый наш поход был зимний. Я в клубе 1 год, но мне уже очень нравится. Просто сходив 1 раз в поход, вы будете хотеть этого постоянно. Дзень турызму – гэта свята, якой з упэўненасцю можа лічыць уласным кожны, хто адчуваў шчымлівае пачуццё дарогі і запал да змены месца, хто сядзеў на чамаданах у прамым і пераносным сэнсе, хадзіў у паходы і не толькі. Это праздник не только тех 117 туроператоров и турагентов, которые сейчас работают и по реализации внутреннего туризма и въездного туризма на территории области, но это праздник всех, которые реализуют гостеприимство на нашей территории. Это и гостиничные комплексы, и агроусадьбы, и санатории, и здравницы нашей области. Абласны цэнтр горад турыстычны. Сёлета Брэсцкую вобласць наведала шэраг турыстаў. Іх небывалы наплыў быў зафіксаваны ў верасні падчас галоўных урачыстасцяў святкавання тысячагоддзя горада над Бухам. Больш за 15 000 беларускіх і замежных гасцей прыехалі ў гэтыя дні. Прычым каля 2000 бязвізавых турыстаў з 25 краін свету. Ганна Бойкевіч, Тацяна Ігнатавец, Уладзіслав Жыбуль, тэлерадыёкампанія «Брэст».